Сёлета святкуецца 85годдзе з дня нараджэння Олега Янчанкі. З гэтай нагоды дзяржаўны камерны аркестр распачаў новы сезон з выканання яго малітвы. Гэта сачыненне музычнае прынашэнне італьянскаму царкоўнаму кампазітару Ларэнцэ Перозі, створанае ў 1998 годзе для аргана і пасля аркестравана Олегам Рыгоровичам. Цэнтральным жа творам першай часткі канцэрта адкрыцця стаў дывертысмент для струннага аркестра Бэлы Бартака. Гэты твор з'явіўся на свет у 1939, як і Олег Янчанка, які заснаваў дзяржаўны камерны оркестр, яким кирует зараз заслуженный артист Российской Федерации Евген Бушков. Конечно, я думаю сейчас, что если бы вот судьба подвела меня тогда к Олегу Григорьевичу, и он бы мне сказал: слушайте, а вы знаете, что вы спустя, там, условно говоря, 38 лет или там, почти 40 лет, вы будете руководить оркестром, который я когда-то создал в Минске? Я бы сказал: да нет, ну что вы, такого не может быть. Яшчэ адным юбілярам праграмы стала Інна Зубрыч, вядомы лектар, музыказнаўца, вядучая. Яе сын Андрей Зубрыч напісаў вальс, аркестроўку якога ён прысвяціў сваёй маці. Гэты твор таксама прагучаў гэты вечар да 90-годдзя Інны Ігаравны. А ў той час у старэйшым разанскім тэатры адбылася прэм'ера спектакля Александра Галіча «Матроская цішыня», у якім таксама гучыць гэтая музыка. Это судьба очень талантливого еврейского скрипача, который выбрался в Москву, поступил в консерваторию, даже выиграл всесоюзный конкурс, но началась война, и он получил смертельное ранение. А «Матросская тишина» – это ведь просто адрес. Это улочка, где его ждали и куда он не пришел. Кветкі дарылі Інне Зубрыч у гэты вечар не толькі пасля канцэрта, але і падчас яго, бо яе прыйшлі павіншаваць калегі, сваякі, прадстаўнікі духавенства, саюзаў музычных дзеячаў і кампазітараў. Сегодня со словами восхищения, преклонения и уважения перед коллегой, жизни которой является, наверное, примером для многих членов Союза композиторов. Сегодня для того, чтобы попасть в этот уютный зал, пришлось постоять в большой очереди поклонников, фанатов. Нездарма канцэртная праграма ў Белдзяржфілармоніі называлася «Карыфеяй», бо сапраўдным карыфеем з'яўляецца ўжо і сам Евген Бушков, які таксама адзначае сёлета адразу некалькі юбілеяў, бо 45 гадоў таму прыехаў у Мінск, 25 гадоў працуе дырыжорам і 15 з іх ужо кіруе калектывам.